як так, што яны там гэтымі людзьмі робяць, чаму у них гэты графік не заканчваецца, чаму поўныя залы. І вось гэта цуд. І нічога не адбылося. Мы ў тур па Амерыцы. Пагналі! О, глядзі, які прыкол. Ой-ой-ой, што гэта яны там робяць? Філіп Кіркораў, да? Да. Да мяне, абы не астацца трактарыстам у калхозе. Ой-ой-ойчкі, а помніш, як мы ў 18? О, сырые яшчэ хлопцы, але стараются. Наверное, я ей сподобался. Математика плохо. Может, вот тут с Кадилом поработаем? Ой, блин! Хватит ги-ги-га-га. Давайте что-нибудь серьезное. Пишем? Мы пишем. Всем привет, всем здравствуйте. Меня зовут Завадская Альбина. Сегодня не совсем обычный формат для моих видео. Хочется даже сказать, зусім не такі формат, які вы ўсе прывыклі бачыць. Справа ў тым, што зараз побач са мной сядзіць чалавек вельмі таленавіты, рознабаковы, за якім я сачу ўжо шмат гадоў. Чалавек, дзякуючы якому кожны беларус, да і не толькі, ведае, што хата бацькоў не прадаецца. Заснавальнік і саліст вядомай беларускай групы Віталь Карпанаў. Прывітанне, сябры. Прывітанне. Але прыгожа ўсё сказала, Да? так Всё па-сапраўднаму. Да, без лішняга пафасу, але як ёсць. Да, я заснавальнік Віталь Карпанаў. Да. Хлапец з вёскі. Хлапец з вёскі. Ну, аб гэтым крышачку далей. Да. Па-першае, дзякуй вам вялікі за тое, што згадзіліся вось так са мной пасядзець, пагутарыць, паразмаўляць. Бо я разумею, кожны дзень у дарозе, кожны дзень канцэрты. Які зараз канцэрт граеце? Мы ўжо, па правде кажучы, перасталі лічыць, як дне рождения майго дзеда. Ну, я кажу, што 734, хлопцы кажуць юбілейны 802. Ага, так. А мабыць, у хуткім часе Так. будуць вялікія канцэрты. Улетку мы ж ведаем, гэта заўсёды амфітэатры, Так. замкі. Вось нашым гледачам, вашым прыхільнікам, куды прыязджаць? Ну, глядзі, вось толькі што мы адыгралі Лідскі замак. Так. Ты ведаеш, 27 чэрвеня быў велізарны канцэрт. Гэта ўжо як традыцыйна. Вось 12 у нас, ну, вось ён, мы зараз стаім з табой амаль што ў дарозе, да? Да. 12 ліпеня гэта маладзечны амфітэатр. Мгм. Канешне, опять-таки традыцыйны. І гэта ўсё прысвечана нашаму 20годдзю, ансамблю «Дразды 20 год». І 29 жніўня мы ў Мірскім замку. Зноў-такі традыцыйны вялікі канцэрт. І вось гэта як такая ўжо такая добрая традыцыя, дзе кожны наш слухач ведае, што можна улетку прыехаць на такія фестывалі, пабыць разам, паспяваць нашыя песні, якія ўжо ўсім палюбіліся, пачуць штосьці новае, таму што традыцыйна мы на гэтых нашых фестывальных канцэртах спяваем, ну і паказваем новыя творы. Таму нічога не мяняецца, наадварот, нейкая, ну, паяўляецца такая добрая, такая як бы сямейная гісторыя, дзе кожны беларус можа спланаваць, прыехаць, паспяваць з сям'ёй, з сябрамі да нас на канцэрты. Ну і таксама не магу не сказаць, што 22 жніўня жодзіна. Жодзіна? Жодзіна. Канешне, да. Ну, таксама набывайце квіткі, ўжо засталося вельмі мала. Ужо На засталося, самой а можа мы зробім другі канцэрт, а можа трэці нават, таму што ў мінулым годзе мы ігралі ў Жодзіна, ты ж была ў Жодзіна? Была, да. Ну вось, і это быў жывы канцэрт, это Декабелазар, мы там Да, звычайна да. робім. І звычайна не хапае квіткоў, і застаецца такое, ну, што трэба яшчэ раз прыйсці, і я думаю, што ў гэтым годзе загадзя ўжо ўсе купілі білеты, хто не паспеў, а хто не паспеў, можа прыехаць у побач, дзе мы будзем іграць. Таму, канешне, вось Жодзіна наш любімы. Да, конечно. Ну і ўся актуальная інфармацыя размешчана ў апісанні да гэтага Так. відэа. Пераходзьце ў сацыяльныя сеткі гурта, там усё ёсць, я ўпэўнена. Усё, Да, нават усё болей, да. ўсё ёсць. Так, ну Драздам 20 год. Вы адзначаеце Так. такі вялікі юбілей. І за гэты час 9 альбомаў, Так. мноства мільёнаў праглядаў на Ютубе. Дзякуй Богу. Змена творчасці, стылю, нават мовы, Да. таксама змена аўдыторыі, Так. вялікая колькасць канцэртаў амаль у кожным куточку нашай краіны. Ну і, канешне, народная любоў. І, як кажуць, вот бы отмотать все лет на 10, даже лучше, если на 15, Так. ладно, что скрывать, давай на 20. І я ўпэўнена, што вам ёсць шмат чаго расказаць нашым гледачам, мне. Таму мы вось сёння сустрэліся, сабраліся і шмат чаго ўзгадаем разам. Канцэрты Драздоў адрозніваюцца асаблівай сувязю паміж вамі і гледачамі. І канцэрты ўспрымаюцца ў нейкім сэнсе як вячорка паміж старымі сябрамі, якія сустракаюцца, спачатку пачынаюць узгадваць нейкія вясёлыя гісторыі, потым ужо задумваюцца пра сэнс жыцця, пра родны дворык, пра бацькоў, пра хату.
і пачынаюць плакаць. Напэўна, цяжка гэта растлумачыць, але я памятаю свае эмоцыі пасля першага канцэрта, і з таго моманту пачалася моя вялікая любоў да Драздоў. І вось тады ў мяне з'явілася адчуванне, што я стала часткай нейкай вялікай гісторыі. Бо вы заўсёды падкрэсліваеце, што менавіта ў гэтым горадзе, ў гэтай вёсцы граеце юбілейны канцэрт. Так. І няважна, ён 300 і 558, што менавіта ў гэтае месца вы прыедзеце, каб правесці купаля. І калі ты на канцэртах бываеш рэдка, альбо ўвогуле ўпершыню, гэта вельмі чапляе. А вам у такім шалёным гастрольным графіку ці ўдалося захаваць вось гэтае адчуванне, што ў кожным горадзе, вёсцы канцэрты розныя, гледачы па-рознаму рэагуюць? Мабыць, ёсць месца, куды хочацца вяртацца зноў і зноў. Ты все так классно это все описала, быццам ездишь на наши гастроли кожны дзень з нами разом. Конечно, вось я, калі казаць про юбілейны канцэрт, для любого гледача важно, што да яго прыехаў артыст, менавіта да яго, канкрэтна да яго. І я гэта запомніў са сваіх дзіцячых пачуццяў. Я быў маленькі хлопчыкам, і да нас у вёску прыязджалі артысты. Нас, знаеш, як раней было, що раней у клубах было неяк больш жыцця, там вячоркі звычайна калгаса. Мой бацька іграў на гармошцы, на баяне, і нейкі звычайны хор. Гэта было як бы абыдзена, гэта была норма. Раз там у тыдзень, альбо пасярэдзіне нядзелі такія вячоркі калгасныя, дзе все прыходзілі адпачнуць. А больш такія святочныя мерапрыемствы, это калі прыязджаў нейкі артыст з раёну ці з вобласці нават. І вось гэта пачуццё майго малога, калі я чакаў, што да нас прыездаць артысты, уже каб не бацька мой іграў на баянях, гэта таксама было прыемна, а такія як бы сапраўдныя, бо гэта кожны раз ёсць, а сапраўдных артыстаў я чакаў. І вось яны якраз такі прыязджалі, спявалі, і вось я запомніў такую рэч, калі прыязджала такая маладая артыстка, я не ведаю, мне можа было гадоў 6-8, я сядзеў у першым радзе, як зявака, глядзеў на гэту дзяўчыну, яна спявала песні вельмі прыгожая, яна была прыгожая, можа яна была з раёна, можа з Мінска, я зараз не памятаю. І я памятаю, што мне здавалася, што яна сочыць за мной, як я за ёй назіраю, яна глядзіць мне ў вочы, і я, наверное, я ёй спадабаўся. Вот это вот пачуццё, і потым у канцы канцэрта я сказала, што я да вас прыеду, і паглядзела на мяне. Да вас. Да, да мяне, да мяне. І ты ведаеш, што я яе чакаў, я чакаў яе год, я чакаў яе другі, я чакаў яе трэці год, пакуль не зразумеў, калі вырас, што гэта звычайна артыстычная фраза. І вось гэта пачуццё, калі я зараз скажу, што мы да вас прыедзем, я стараюся не быць такім, як вось тады, каб не падмануць свайго гледача, свайго слухацеля, таму што я ведаю, як гэта балюча, калі ты чакаеш. І чаму ў нас зараз столькі шмат канцэртаў, чаму мы вяртаемся ў тыя мясціны? Таму што я веру, я ведаю, што адбываецца такі цуд, магія. Людзі, якія паглядзелі нам у вочы, паслухалі нашы размовы і расказы, яны чакаюць нас. І яны нас як бы дачэкваюцца, так сказаць. Яны прыходзяць яшчэ раз, яны праводзяць сваіх дзядуль, бабуль, матуль, і адбываецца яшчэ раз тут. Чаму мы збіраем чарговы раз, или сабралі чарговы раз амфітэатру маладзечна, дзе 2700 чалавек. Хоць мы ўжо дагэтуль адыгралі па ўсёй вобласці, па ўсім маладзечынскім раёне, яны зноў прыходзяць, каб пачуць гэту асалоду і гэты цуд, і гэта вось тое, што я не ведаю, як нават перадаць. Гэта такая казка нейкая, ведаеш, калі ты адбываешся, калі ты правальваешся ў сваё дзяцінства. І мне вельмі прыемна, што такія маладыя і прыгожыя дзяўчаты, як ты, прыходзяць на нашы канцэрты і так глыбока пра гэта гавораць і задаюць такія глыбокія пытанні. Таму што, канешне, наша аўдыторыя, я зараз не аднойчы паўтараю, гэта, канешне, у асноўным маладзёж. 45+. Да. І людзі, знаеш, ты ведаеш, на канцэртах была, калі людзі крышку напружваюцца, якая маладзёж, Валера, а потым, калі я кажу 45+, усе расплываюцца ў усмешцы, таму што гэта ўсім прыемна. А мне было вельмі прыемна ў Жодзіна, калі вось я прыйшла ўпершыню, і вы кажаце, у нас на канцэртах моладзь, і я такая, я тады так, да. Гэта я, да. Ну, а потым 45+, я так, крышку, мам, давай. Это твой варыянт, мама, да.
Так, мы уже закранули крышечку тэму дзяцінства. І таксама ў прошлым годзе выйшаў ваш альбом «Маё дзяцінства», які працягвае цыкл песень на беларускай мове. У гэты альбом вайшлі упадабаныя трэкі «Мае крылы», «Бацькаў падворак», «Лазня», «Моя любімая». І ўсе гэтыя песні так альбо інакш пераносяць нас у дзяцінства. Вы чалавек вясковы. І як ніхто іншы разумееце сэнс таго, пра што спяваеце. Якія ўспаміны аб дзяцінстве абуджаюць у вас гэтыя песні? Ну, трэба сказаць, што ўвогуле, каб нарадзіліся гэтыя песні, трэба было абудзіць гэтыя самыя ўспаміны. Я не ведаю, ёсць гэта ва ўсіх ці толькі ў мяне, калі мне было, 24-26, калі мы ўсе паехалі ў Мінск, калі мы вучыліся ў акадэміі музыкі, калі ўвогуле было такое пачуцце да 20 год. Мы ўсе хадзілі на танцы, на вёску, калі першае каханне, і вось гэта вот пачуццё, калі быў нейкі невялічкі такі страх. Я не ведаю, у цябе гэта было такое, калі поступиш, не поступиш, куды поступиш, так? Было. Што, вось, як ты будеш, які твой далей шлях? Ты застанешся ў гэтым горадзе, а ты застанешся ў вёсцы. Там Валера пашоў у армію, не поступіў. І вось гэта вось, нейкая такая напруга, как бы абы не астацца трактарыстам у калхозе. Ой-ой-ойчкі, і вось гэта перажыванне, яно здавалася табе хутчэй бы збегчы з гэтых буракоў, ад гэтых кароў у горад, вось каб вот там вось гэта жыццё. Гэта было там типа 18-22, да? Потым, калі мы ўсе паступілі, другое перажыванне. Што ты будзеш далей рабіць? Як зараз ты закончыш гэты вуз? У нас была акадэмія музыкі. Цябе было распределенне закінуць апять у вёску, і ты перажываў за гэтай вёскі, як бы гэта пачуццё не хацелася туды вяртацца. І вось прайшоў час. Было ўжо 27-28 год, калі ты крышачку ўжо пасталеў. І, канешне, ты ўжо глядзіш на сваіх бацькоў, ты вяртаешся ўжо інакш, з другімі думкамі, ты ўжо чагосьці дасягнуў, ты той ці іншы музыкант, ты закончыў той ці іншы вуз, альбо якую яшчэ ўстанову, у цябе шмат сяброў у Мінску, і мы ўжо вяртаемся ў вёску, опять-таки, з тым пачуццем, а помніш, як мы ў 18, помніш нашу першую дыскатэку? Гэта такі пастаянны працэс. І вось зараз ты яшчэ не думаеш пра дзяцінства, табе ты узгадваеш толькі нейкія такія ліхія, скажам так, моманты, калі куплялі самагонку, альбо там уцякалі ад суседа, дзе яблыкі кралі. І вось гэта вот заўсёды гэта пачуццё ўспамінаў, яно ідзе, і калі табе бах, у цябе ўжо двое дзяцей, у цябе ўжо жонка, у цябе ўжо 2 машыны, і ты самыя яркія ўспаміны, цябе ўжо не грэюць гэтыя аўтамабілі, твой там 105-й канцэрт, ён не так грэе, як тыя ўспаміны пра сваё дзяцінства, як ты быў малы, як цябе, вось ты толькі пачынаў глядзець на жыццё. І вось, канешне, вось гэтыя песні, яны нарадзіліся ад гэтых усіх успамінаў. Яны нараджаюцца ад таго, калі ты разумееш, што адышлі дзядуля з бабуляй. Калі іх ужо не стала, ты ўзгадваеш вось гэтыя моманты, тады яшчэ больш такі востры крызіс, нават гэта можна сказаць, калі не стае бацькоў, не стала таты, і ты інакш усё гэта перайначваеш у сваёй галаве, ты глядзіш на сваіх дзяцей, як яны гадуюцца, яны малыя, ты вельмі ўзгадваеш, як ты сябе паводзіў. І самі песні, сама тэматыка, яна проста разрывае душу, і таму, канешне, вось гэты альбом, які называецца «Маё дзяцінства», які самім такім сэнсам выйшаў з альбома «Хата бацькоў», ён, канешне, выплывае з такога бацькавага падворка, і ўсё ў гэтым, увогуле, калі казаць пра вось гэтыя песні, мы зараз супрацоўнічаем з многімі аўтарамі, адзін з якіх Людміла Запруцкая, дзе я проста уже не паспяваў у гэтым рытме, у гэтым тэмпе складаць, скажем так, песні, таму што мы былі ўвесь час у дарозе, мы маглі толькі штосьці накідаць. І я ўжо даваў такія, скажем, такія словы, Люда, кажу, тут трэба прыдумаць пра бацькаў падворак, вось, глядзі, я табе накідваю тэматыку. Значыць, бацькаў падворак, маміны шклянкі, там, і вось такі коўдры льняныя, выцінанкі, накідай мне вось гэту, сабяры мне гэты пазл, бо я кладуся спаць, я не магу заснуць, я бачу гэта ўсё перад сваімі вачыма. І вось гэта брамка, як адкрываецца, як любое надвор'е, ці гэта вясна, ці гэта лета, ці гэта каровы ідуць. І гэта, канешне, не выкрэсліць з нашых успамінаў, альбо нават не толькі ў мяне, як у вясковага жыхара, у тых, хто прыязджаў у вёску да сваіх сяброў. Я зараз, опять-таки,
таки сустрэў ну такую жанчыну, я не памятаю, гэта быў парикмахер, можа, альбо які, ну, штосьці ў сферы паслуг, хтосьці там мне што-то рабіў такое, і мне жанчына кажа, я з горада, я з Мінска, но я вот, ну, ўсё дзяцінства пражыла ў вёсцы. І яна мне кажа тое, што я кажу зараз на канцэртах. У канцы лета мы ад'язджалі дамоў ужо ў Мінск і размаўлялі як, ну, мясцовыя дзеці. Вось гэта самая важная такая рэч, калі мы ўсе перайначваліся гаварыць, ну, як асяроддзе наша. Ну, вось такі... Вы сказалі пра адукацыю, што вучыліся ў музыкальным... Музычным вучылішчы Маладзечным. Так, і вось у мяне пытанне. Звычайна большасць вясковых людзей паступае ў каледж, вышэйшую навучальную установу на тэхнічныя альбо сельскагаспадарчыя спецыяльнасці. Бо жыццё ў вёсцы, так, альбо інакш прымушае шмат працаваць, весці гаспадарку і нават потым вяртацца ў сваё роднае месца і працягваць працаваць. А ў вас бац і музыка. Звычайны вясковы хлопец. Ну, колькі вам гадоў было, калі вы паступалі? Ну, гэта было 16-17 гадоў. Во. А як адрэагавалі вашыя бацькі на такое рашэнне? Падтрымалі, альбо намагаліся адгаварыць, пераканаць? Ну, бо рознае бывае. Ну, тут такая даўняя такая гісторыя, канешне, ну, музыка. Я ўжо захапіўся музыкай з 6 год, гэта былі там нейкія песні, потым у сельскім клубе там барабаны, і звычайна, я нават гэту гісторыю зараз расказваў, калі былі вяселлі, ведаеш, у вёсках. Гэта, ну, быў свой час, гэта ансамбль, прамвія такія былі, потым былі такія клавішы, перайшлі ўсе, адзін музыка іграў. У мяне ў бацькоў такія былі. І, значыць, я прыходзіў на ўсе вясковыя вяселлі, у клуб, там, всё, субота, значыць, там, іграе музыкант, усе прыязджаюць, значыць, уся вёска ідзе на гэта вяселле, і я не танцаваў, я глядзеў на гэтага музыканта, які іграў «Шафера», у нас такая была песня пра дальнабойшчыкаў, і я глядзеў на гэта музыканта, яго звалі Анатолій Нядведскі, яму будзе прыемна, калі я зараз узгадаю, я быў малы, я рос з ім, у яго мяняўся или не мяняўся рэпертуар, вяселлі розныя былі, я рос, я вырас, я поступіў у музычнае вучылішча ў Маладзечна, таму што я пайшоў у музычную школу на балалайцы, і потым, чаму пра музыку я яшчэ буду пераскокваць, таму што я хацеў стаць музыкантам, но мне не хацелася працаваць так цяжка. Ну, гэта была вясковая праца, яна, канешне, цяжка. І хацелася неяк памяняць, бо мае бацькі, мае дзядулі працавалі на вёсцы. І бацька, і мама ўсё рабілі магчымае, каб мы крышачку з братам далей выпрыгнулі, выскачылі з гэтага кола. І вось, канешне, на этапе дзіцячым мяне падтрымалі, я пайшоў у музычную школу, потом я паступаў, я яшчэ ў школе не надта і добра вучыўся, так, 4-3, ведаеш, і таму варыянтаў у мяне не шмат было, куды мне пайсці. Там, па-рускаму у мяне дрэнна было, я дрэнна пішу, з памылкамі і гэтак далей. І ў матэматыках гэта асобная гісторыя. Музыка гэта як спасательны круг. І, канешне, я пайшоў у музычную школу, потым музычнае вучылішча, але бацька ўсё время ўвесь час прыходзіў да майго настаўніка і пытаў, точна, паглядзіце, ён точна можа стаць музыкантам. Звярніце ўвагу, можа яшчэ не позна штосьці змяніць. Можа мы яго, ну, і настаўнікі казалі, ну, вы ведаеце, гэта музыка. Ну, канешне, бацькі переживали, тому что, ну, кто такие музыканты? Да, вот, ну, калі ты там тэхнічная у тебя адукацыя, там ты 100% можаш штосьці працаваць. А музыкант гэта хто? У мяне только мара была, у якую паверылі і мае бацькі ў тым ліку. Мне была мара стаць артыстам, спяваць песні, складаць іх самому. Ну і вось гэту мару, можна сказаць, з усіх бакоў падтрымлівалі мае бацькі. І потым гэта ўжо калі я паступіў у акадэмію музыкі, уже без экзамену, таму што я выключна на чырвоны дыплом вучыўся ў Маладзечанскім музычным вучылішчы, мне давялося лёгка паступіць. Там ужо бацькі, можна сказаць, расслабіліся, таму што, ну всё, ну вышэйшая адукацыя, штосьці будзеш чалавекам. Плюс я не кідаў песню. Вось. І што вяртаемся да гэтага музыканта Анатолія, не так даўно, у нас быў канцэрт у Івенцы, ён там па нашым Воложенскім раёне курсіруе з вяселлямі да гэтай пары, і ён падышоў да мяне: «Віталь, павага, я зараз на тваіх песнях». Я яшчэ думаў, слухай, Толі, я на тваіх, а ты зараз на маіх.
Зараз мы знаходзімся ў Маладзечна, у амфітэатры, дзе ўжо зусім хутка пачнецца вялікі канцэрт, які прысвечаны 20годдзю гурта Дразды, Так. на які прыедзе з усёй Беларусі 2700 чалавек. І гэта сімвалічна, Так. бо менавіта ў Маладзечна прайшло ваше юнацтва, станаўленне, і вы скончылі таксама Маладзечанскі музычны каледж. Так, і мне ўзгадаліся радкі адной не дуже вядомай песні. Вы в городе были, в котором я рос? Чё ты орёшь? Это громкий вопрос. І у мяне сапраўды да вас сёння такое гучнае пытанне, якое Так. хвалюе ўсіх нашых гледачоў. Навіна аб тым, што гэта будзе развітальны канцэрт, а потым і вялікі артыкул. Вядомая беларуская група Дразды сыходзіць са сцэны, выклікалі мноства абурэнняў з боку вашых прыхільнікаў. Як так? Чаму такое рашэнне? Попыт ёсць, людзі набываюць квіткі на вашыя канцэрты. Як вы кажаце, галасуюць рублём, збіраюцца паўнюткія залы. Чаму вось такое рашэнне і што будзе далей? Что будет далее, я тебе откажу простым отказом. Сегодня будет 2700 человек у Маладзечна. Гэта квіткі раскуплены за там лічаныя дні. І ты ведаеш, што ў нас ўжо адбыўся канцэрт у Лідскім замку, грандыёзна, 1500 чалавек. У нас запланаваны вялікі канцэрт у Мінску, у Мірскім замку. І я табе скажу, што далей будзе. Перад тым, як будзе гэта развітальны год, наш турне альбо не будзе, гэта аднаму Богу только вядома. Але я скажу больш, вось мы аднеслі крышачку гэта пытанне на далей. Мы сустракаемся праз некалькі там тыдняў, да? Яшчэ раз. Ты сказала, што ты запытаеш мяне пра гэта пытанне ў Маладзечна. Я скажу, вось за гэты перыяд, конечно, шмат чаго памянялася. Мы шмат атрымалі такіх каментарыяў: хлопцы, куды вы, як мы без вашых песен. І, конечно, гэта кранае. Гэта да слёз кранае, што людзям полюбіліся. І гэтыя вобразы, якія стаяць зараз, рэпеціруюць на сцэне, і гэтыя песні. І я не ведаю, што будзе ў новым годзе, 2026. Дакладна не ведаю. І ці будзе існаваць ансамбль у такім складзе, ці будзем мы даваць канцэрты, я пакуль што адказаць не магу. Адзінае, я магу упэўнена зараз сказаць, што ў гэтым годзе мы рушым далей і будуць вялікія гарады. Так. Гэта будуць нашы вобласці, якія чакалі нас столькі год. 3 гады мы не маглі прыехаць у Брэст, у Віцебск, у Магілёў, у Гродна, у Мінску. Мы зараз уже плануем, і я думаю, што на выхад гэтага інтэрв'ю уже будуць даты вядомыя. І дакладна вядома, што ў гэтым годзе мы сыграем вялікія канцэрты. Вялікія канцэрты ва ўсіх гарадах. І нават я маю надзею, што гэта будзе палац спорту і можа нават не адзін дзень. Калі вы сваім рублём зноў прагаласуеце за тое, каб на ансамблю Дразды быць, каб гэтым песням быць у Беларусі, каб на гэтай зямлі спявалі беларускія песні, спявалі беларусы. Толькі так, толькі вось так мы можам яднацца. І, канешне, гэта адказ у будучыню. Які лёс чакае ансамбль Дразды ў 2026 і далей? Ці будзе ансамбль Дразды? Вось табе такое пытанне. Яно, канешне, неадназначнае, яно не адказвае цалкам на твоё пытанне, але навіна тое, што мы і рушым далей у гэтым годзе, яна ёсць. Вялікія гарады, мы едзем да вас. Супер, я ўсё ў мурашах, я ўсё. Мы будзем чакаць вялікія канцэрты, сапраўды. Шмат людзей хацяць і прыехаць. Я ведаю, што шмат людзей хочуць прыехаць, тым больш, што вы бачыце, што сёння вось нават зараз гучаць новыя песні, новыя салісты, і вы ведаеце, што вось і Баба Нюра з намі рушыць далей, і новы саліст паяўляецца, які спявае цудоўна і стварае класныя песні. Антон Неба сёння таксама будзе гучаць. Таму нам ёсць чым здзіўляць сваіх слухачоў, сваіх гледачоў, а дасць Бог, калі людзі захочуць, то нашы песні, якія любяць беларусы, паявяцца на тэлебачанні, паявяцца на радыё, таму што менавіта такі контент, аб'ядноўваючы наша грамадства, ён патрэбен зараз як ніколі. Тут бяру я мозгі сілу ад цяпла бацькоўскай глебы. Вобраз родны, вобраз мілы, дарагія сэрцу дрэвы. Раз, два, три, ну улыбнись, прошу тебя я, пока совсем не стало солнце. Ну что робить, ну что робить?
я твоя родина, ты же не былая, же не шукай. Альбомы «Беларусь ты моя», Так. «Маё дзяцінства» былі напісаны сумесна з іншымі аўтарамі. Так. Зараз вы ў асноўным спяваеце на беларускай мове, і аўтарамі гэтых песень з'яўляюцца Леонид Пранчак, Людмила Запруцкая. Але вы заўсёды падкрэсліваеце, што ў нашай краіне дзве дзяржаўныя мовы, Так. і ніводнай з іх мы не павінны саромецца. Так. Таму на рускай мове таксама нешта ствараецца, пішацца. Вы пачалі працаваць з новым аўтарам. Нас чакае адна песня, дзве, альбо цэлы альбом на рускай мове. Давай я зараз удакладню. «Беларусь ты моя» мы стварылі з Леонидом Пранчаком, Леонидом Ивановичем Пранчаком. Гэта была такая, знаешь, пасля хаты бацькоў, як вось нарадзілася песня, гэта быў такі ўсплеск, не ведаю, усплеск жадання чагосьці на беларускам, на беларускай мове, на беларускіх песен, чагосьці як будто ў нашага насельніцтва нешта перавярнулася. Мы так гэтага даўно чакалі, і вось яно і вось яно, і, канешне, я ўжо не паспяваў, потому што хату бацькоў я пісаў цэлы год. Гэта быў такі велізарнейшы праект. Ну так, не кожны дзень, але я зразумеў, што так доўга я не смагу. Нам трэба зараз шмат песен. І пачалі паяўляцца вершы ў Фейсбуку Леонида Ивановича Пранчака, я звярнуў на іх увагу, і мы стварылі вось, шэраг велізарнейшы вось гэтых песен, мы іх запісалі. Гэта быў у 2023 годзе выйшаў гэты альбом «Беларусь ты моя», гэта быў класіка, просто гэта самая лепшая песня. Потым нам пачалі прысылаць шмат твораў. Я звярнуў увагу у тыктоку на Людмилу Запруцкую. Звычайная жанчына, яна працуе ў Чэрвенскім раёне з каровамі. І яна, у яе цудоўнае штосьці такое ад зямлі. Вось это не просто класіка. Если Леонид Иванович, это класіка такая беларускай літаратуры, песеннасці, а Людмила Запруцкая гэта штосьці жывое. Там, можа, трэба папрацаваць, бывае, што і са словам, там яно туды-сюды. Але такія словы, якія яна выкарыстоўвае, я не ведаю, такога я яшчэ цуда не чуў. Сапраўднае жывое беларускае слово вось адсюль, з вёскі, вось з нейкіх часоў цяперашніх, альбо тых. Ёсць там яшчэ іншыя аўтары, якія таксама прысылаюць, дасылаюць свае вершы, і гэта цудоўна. І зараз мы проста закопаны ў такіх цудоўных творах, і гэта класна, што можна з чагосьці выбраць. Наконт рускай мовы. Так. Вяртаемся да гэтага. Я заўсёды кажу, калі мяне могуць, ведаеш, як бы сказаць, не патрудніць, паддзець, зачапіць. Што ты там, а чаму ты там, ведаеш, Таму што з беларускай мовай гэта такая складаная тэматыка, тут можна увязаць і палітыку, і што хочаш. Але гэта не так, калі мяне зараз хочуць перавярнуць, замазаць з беларускай мовы, я кажу так: слухайце, сябры, давайте мне тут галаву не дурыце, нам 20 год, 17 з якіх мы просто вот лупілі на рускай мове, мы шукалі, мы спрабавалі, да, былі маленькія поспехи, але такога, якое сёння мы маем з нашай роднай мовай, другой дзяржаўнай, няма. І я не ведаю і не ўпэўнены, зможам ли мы такое паўтарыць на рускай мове. Але не гледзячы на гэта, сёння нашы канцэрты пашыраюцца, наша геаграфія пашыраецца. І, канешне, ёсць патрэба ў свежых, класных песнях на рускай мове. І, канешне, вось некаторыя, ўжо ёсць такія намёткі на некалькі твораў з маім сябрам Віталіем Гардзеем, хлапец з Бабруйска, які ў свой час заняў першае месца на славянскім базары як спявак. Ён спартсмен, ён цудоўны такі артыст, ён зараз жыве ў Маскве, і ён мне падкідвае, ён шмат для каго з нашых артыстаў напісаў. Але мала напісаць проста верш там альбо песню, тут галоўная роль, канешне, у гэтым сімбіоз, выканаўца, аўтар, час. І вось, канешне, штосьці будзе цікавае. Я ўпэўнены, штосьці атрымаецца з Віталем, ці мы самі штосьці створым. Мы працягваем пісаць. Ну і гастролі па Расіі таксама ў хуткім часе едзеце. Некаторыя... Адкуль ты ведаеш? Усё ведаю. Да? Усё ведаю. Ну, я не буду зараз раскрываць некаторыя, скажем так, нашы наступныя шагі, шляхі, якія, я ўпэўнены, нас чакаюць. Таму што, вось, напрыклад, мы ўжо з'ездзілі ў Карэлію, у Петрозаводска. Гэта цудоўная, дзе наша вялікая суполка беларусаў, дзе гэта было на дзень рэспублікі. Больш за 30 000
тысяч слухачоў прыйшло на плошчу, дзе слухалі і спявалі з намі нашы беларускія песні. І вось гэта, конечно, такі добры штуршок, каб і мы зараз былі і ў Маскве, скажем так, на вялікім мерапрыемстве. Велізарнейшая зацікаўленасць у гэтым накірунку творчасці. Зацікаўленасць у беларускіх артыстах, сапраўдных. Ведаеш, гэта нас частенька параўноўваюць зараз з песнярамі. З песнярамі тых часоў, калі Владимир Мулявін у маладым узросце прыехаў у Беларусь, ён паехаў па вёсачках, я гэта расказваю частенька, назбіраў фальклор і падняў нашу беларускую песню, беларускую мову на такі высокі ўзровень. Увесь Савецкі Саюз спяваў гэтыя песні на беларускай мове, і ніхто не задаваў пытання, што гэта там на мове яны паведуць. Гэта жыццё, яно кранае ці не кранае. Всё астатняе гэта ўсё палітыка. Вось таму, канешне, я ўпэўнены, што і нашы вялікія гастролі па суседняй нашай дзяржаве, па вялікай, но яны забяруць нас ад нашых сямей яшчэ не на 1 год. І гэта, канешне, мы перажываем. Бо ў мяне ёсць сябра дальнабойшчык, ён бывае 3 через 2. Гэта такая схема, знаеш, 3 месяца ў дарозе, 2 дома. Ці наадварот, 3 месяца. Да, так. Таму дай Бог, чтобы все было добра. Каб мы давезлі нашу імпартную беларускую песню да ўсіх жадаючых. За апошнія некалькі год у вас з'явілася шмат новых слухачоў, прыхільнікаў. З кожнага горада, вёсцы ёсць відэа з гледачамі, якія дзеляцца эмоцыямі. Пасля канцэрта кажуць шмат добрых слоў. Таксама ў сацыяльных сетках вялікая колькасць станоўчых каментароў. І можа з'явіцца адчуванне, што ў Драздоў няма хейтараў. За апошні год я бачыла толькі некалькі негатыўных каментароў, і мой любімы, які быў размешчаны не так даўно, сырыя яшчэ хлопцы, але стараюцца. Як вы рэагуеце на хейт? Ну, гэта, можна сказаць, вось калі гэта назваць хейтам, то, канешне, гэта залаты хейт. Таму што мы прайшлі непросты шлях за апошнія 3 гады. Я частенька гавару пра тое, што да, у нас там юбілейны 729 канцэрт, і мы вельмі рады прыехаць да вас, таксама, як і рады нашы канкурэнты, артысты, якія сядзяць з калькулятарам і падлічваюць і гастролі, і ганарары. Гэта нармальна. Гэта нармальна, але, канешне, вось тое, што пішуць у каментарыях, гэта яшчэ не самае страшнае. Самае складанае, самае няпростае, самае непрыемнае, калі знаходзяцца як бы лідары мнений, умоўна кажучы, лідары мнений такія, у якіх ёсць свае там тэлеграм-каналы, не ведаю, і такія спецыялісты па патрыятызму, назовём іх так, якія, некаторыя з іх ужо і ў турмах падсядзелі. Я называю гэта экстрэмісты сучасныя, да якіх яшчэ не дабрались следчыя органы. Вось там, вось гэта сапраўдны прафесійны хейт. Калі гэта ўжо на такім сапраўдным узроўні ідзе падрыў калектыва, падрыў аўтарытэту, падрыў, скажем так, чагосьці сапраўднага дзяржаўнага. Таму што, глядзі, на сённяшні дзень, можа, калі сочыш за палітыкай, за навінамі, нават у тэлевізары Александр Григорьевич Лукашенко звярнуўся да сваіх кіраўнікоў, да чыноўнікаў з такой, ну, это не першы раз, гэта я ўжо і 3 гады таму бачу, што трэба ехаць да людзей. Трэба ехаць да людзей, размаўляць, гаварыць, расказваць пра тое, якія у нас ёсць плюсы ў беларусаў, што мы не павінны якраз такі чурацца нічога свайго, наадварот, узносіць. І шмат, я зараз не буду пералічваць усё, гэта можна знайсці ў інтэрнэце. І вось, калі кіраўнік дзяржавы гаворыць такія рэчы сваім, скажем так, кіраўнікам на месцах, да, міністрам, а мы ўжо гэта робім на працягу 1, 3, 4 года, ну, я кажу, да, там з юмором кажу, што мы выконваем даручэння кіраўніка дзяржавы, што ездзім па вёсках, у глыбінку, дзе ніхто не ездзіць. І потым з'яўляюцца псевда там патрыёты, якія там дбаюць за чысціню, скажем так, не знаю, каб у Беларусі гучала толькі адна руская мова, што гэта, канешне, добра, але гэта не так, гэта так не працуе. І схіляюць там нас і паласкаюць у розныя бакі і туды-сюды. Хоць у нас, канешне, я павінен адзначыць, мы не безгрэшныя. Усе людзі могуць памыляцца. І наш ансамбль таксама можа дзесьці штосьці не так. Гэта нармальна.
То есть тут мы прызнаем, что тут, конечно, але тую працу, якую мы сёння робім, но, скажем так, по даручэнню кіраўніка дзяржавы, яе нельга вось так паласкаць вось такімі блогерамі. Гэта калі казаць пра хейт. Але калі ты робіш сваю справу, калі ты робіш ее сумленна і калі ты робіш ее патрыятычна і на карысць дзяржаве, таму што сёння, конечно, тую ідэалагічную працу, якую мы праводзім з насельніцтвам, ну мало хто можа вот так паказаць, да? І гэта бачна. Ты ж бачыш, што мы робім гэта і ў любой вёсачцы, мы не гледзячы колькі там месцаў. Я зараз жартую, кажучы, што не прапаноўвайце нам у вёсках залы менш чым 50 чалавек. Таму вось, але калі канструктыўная крытыка, гэта нармальна, гэта окей. Калі мяне папраўляюць, што Віталій не чэрвеня, а чэрвеня, правильно пісаць, да? Ну я вяртаюся да таго, што я пішу з памылкамі. Гэта таксама окей. Калі трэба, ну, штосьці паправіць, альбо за штосьці, скажем, адказаць за свае, там, скажем, нейкія ўчынкі ці што, гэта мы, конечно, лёгка. Гэта за нами не пастаіць. Абы дзяржава ішла наперад, альбо у нас быў мір, абы быў лад у людзей, сярод людзей. Ты ж паглядзі, як мы зараз на сваіх канцэртах і кажам, калі, напрыклад, ёсць песня «Мы з табой не ворагі» новая, да? Што мы не павінны адзін аднаго ў чымсьці дапякаць. Я яшчэ кажу, расказваю такую рэч, што, канешне, гэта ж шмат шкоды і хейту робяць нашы ж калегі, артысты, якія могуць пісаць, скажем так, не песні, а дакладныя запіскі. Не ў гэтым павінны мы спаборнічаць. Не ў дакладных запісках з калькулятараў. Артысты, нашы калегі, глядзяць, як так, што яны там гэтымі людзьмі робяць, чаму у них гэты графік не заканчваецца, чаму поўныя залы. І вось, канешне, я гэтым сваім нашым калегам кажу, што не трэба так да гэтага адносіцца. Пішыце не дакладныя запіскі, а пішыце песні, таму што толькі песні выведуць на высокі ўзровень. А потым ніхто не забараняе. Бярыце вашу афішу, як і гэта мы робім. Наклейвайце на ДК і прыязджайце. 3 чалавека спявайце для 3, 300 спявайце для 300. Усё у нас у Беларусі якраз таки няма такога, ведаеш, што хтосьці камусьці дзесьці мяшае. Працуй. Всё. Да. Ну і трэба адзначыць, што не заўсёды у вас былі паўнюткія залы. Быў час нават, ну я бачыла відэаролікі яшчэ гады 3-4 таму, калі, напрыклад, ну процентаў 60, да, 70. Добра процентаў 60. Гэта, ведаеш, гэта цудоўна. Канешне, мы пачыналі. Я звычайны, самы свежы прыклад прывожу, калі мы ігралі 21 год і 22 у Барановичах. Мы прыехалі, яшчэ не было хаты бацькоў. Можа, 21 нават год. Яшчэ не было хаты бацькоў, мы зрабілі канцэрт у Барановичах, і мы яго не адмянілі. Прыйшло 67 чалавек из 750 зал. І ты можаш сабе ўявіць, як гэта сумна выглядае. Я прыехаў, таму што я разумеў, што нават 67 чалавек гэта грошы для музыкантаў. І мы паехалі, мы спявалі. І роўна праз год у нас у гэтым жа зале было 2 залы по 750 мест. Роўна праз год. У любы момент можа змяніцца сітуацыя. Толькі вось гэта должно саўпасць час, песня, месца. І вось гэта цуд. Вось гэта вось, як птушка Фенікс, ведаеш, вось нічога ва ўсё. Але дагэтуль гэта не цуд, скажем так. Гэта, канешне, я кажу цуд, але гэта не цуд. Гэта проста плённая праца і вера ў сябе, вера ў сваіх музыкантаў, як у нашым сэнсе, веру ў сваю каманду і веру ў тое, што аднойчы вось гэта адбудзецца. Гэта адбудзецца і людзі пойдуць. І ў гэтым годзе таксама у Барановичах было ўжо 3 канцэрты, калі я не памыляюсь. У Барановичах было 3 канцэрты, адзін з якіх быў дабрачынны. Мы усе грошы сабраўшы, якія мы аддалі на дапамогу хлопчыку мы збіралі. Да, мы збіралі хлопчыку. Ну, зараз, ведаеш, шмат такая праблема на гэтыя ўколы. І пасля гэтага яшчэ 2 канцэрты мы зрабілі сольных сваіх вялікіх. І яшчэ не хапіла месцаў. Я вось хацела праехаць і не хапіла квіткоў і ўсё. О, ну ты ж, што ж ты можаш было. чалавек, ты ж можаш набраць, сказаць туды-сюды інтэрв'ю, вот это вот там-сям. Там-сям, Ну, да. туда-сюда. На канцэрце ў Мірскім замку у прошлым жніўні я сидзела не так далёка ад вашай сям'і. І мяне вельмі здзівілі паводзіны вашых дзяцей. Так. Малодшаму, калі я не памыляюся, на той момант было 4 гады. 4 гады, да. І ён 2 гадзіны, увесь канцэрт, сядзеў побач з усімі, слухаў, як спявае бацька. І мяне гэта вельмі зачапіла, бо звычайна дзеці ў такім узросце, асабліва хлопцы, кудысьці бягуць, пачынаюць плакаць, крычаць.
І адразу бачна вось гэтае выхаванне і павага да бацькоў. І за такіх сыноў і вам, і вашай жонцы, Ганя, вялікі рэспект. І пытанне. Так. Вы з жонкай прафесійныя музыканты, а дзеці цягнуцца да музыкі? Мабыць, у музычную школу ўжо пайшлі, альбо зусім іншыя Я скажу, інтарэсы? я думаю, ведаеш чаму? Я думаю, што дзеці так сядзелі, асабліва малодшыя, так, таму што ён ніколі гэтага не бачыў. І бацька дома не спявае. Ну, і гэта, можа, гэта нешта новае для яго было і дзіўнае. Сын старэйшы больш быў на канцэртах, але таксама. Мы з Ганнай, з маёй жонкай, конечно, мы музыканты, таму прафесійныя, таму, конечно, сваім дзецям мы жадаем лепшага жыцця. Маці таксама так кажа. Конечно, мы жадаем чагосьці іншага. Я думаю, што калі я гляджу на сваіх калег, якія аддаюць сваіх дзяцей у музычную школу і будуюць планы, што яны стануць там, не знаю, флейтістам, скрыпачом. Гэта, я думаю, што ты робіш? Є жа вось IT, не знаю, бухгалтар, там, штосьці, іншае. То, конечно, не. Гэта пытанне нават не падымаецца. Я там магу спытаць: так, Ясь, мы цябе будзем тут аддаваць на балалайку, гітару, там, у музычную школу. А, я не хачу, пап, я плаваннем. Плаваннем, поехали плаванне. Старэйшы, ён занимаецца футболом даволі прафесійна, удала, малодшы яшчэ проста ўсё падрад глядзіць. Таму такое няма, скажем так, мэты, каб кагосьці кудысьці аддаць, кудысьці вадзіць. Яны занятыя сваімі справамі, плаваннем, спорт. Вось, жонка раней займалася прафесійна спортам, плаваннем, таму і у гэтым накірунку, конечно, чалавек павінен быць вось фізічна моцны. Все астатняе, конечно, гэта па жаданню, але жаданне яно павінна быць дзе-то сярэдзіне сябе. Вось калі ў мяне гэта было спяваць, мне хацелася спяваць, калі ласка, я шукаў усё магчымае, каб пайсці ў гэту накірунку. Я ў іх зараз гэтага не бачу. А вот так штурхаць, типа, ідзі папробуй, не ведаю. Можа, прыйдзе час, можа, яшчэ штосьці раскрыецца. Будзем шукаць. Значнае месца ў вашым жыцці зараз займае рэлігія. Вы часта бываеце ў Жыровічскім манастыры, даяце там канцэрты сумесна з гуртам, і зараз нават ствараецца песня «Трымайся за неба» сумесна з царкоўным хорам. Гэта будзе аднаразовая авантура, альбо можна гаварыць пра пачатак нейкага сур'ёзнага праекту супрацоўніцтва з царквой, Жыровічскім манастыром? Глядзі, што тычыцца такой духоўнай музыкі, гэта, канешне, імкненне душы. І Жыровічы, і ўвогуле шмат іншых манастырэй, якія я наведваю, і адзін, і з сям'ёй. Гэта і Лаўрышава, маё любімае месца такое, канешне, ёсць такі манастыр цудоўны. І Петрапаўлаўскі сабор Петра і Паўла ў Мінску да Нямезі, які я наведваю амаль кожную нядзельку. Увогуле, калі казаць пра духоўны бок існавання чалавека, увогуле, і мяне таксама, мама мяне правяла ў царкву, калі мне было, я, можа, быў у 5-м, у 4-м класе. Я стаяў, я слухаў, як спяваюць бабулі, і заўважыў наш бацюшка, як я падпяваю гэтым бабулям. Таму што гэта музыка, яна ж не мае межаў ніякіх. То там эстрада, Юра Шатуноў, альбо царкоўны хор, які мне, гэта музыка, яна розная, яна мяне, канешне, маніла. Я пачаў падпяваць гэтым бабулям. Пасля чаго там я падпяваў, потым мяне бацюшка ўзяў сабе ў алтар паслушнікам. Это панамаром. Я там кадзіла падаваў, ведаеш, гэта такія. І вось гэта духоўная, скажем так, ежа духоўная, скажем так, піша, яна набрыняла ва мне, яна накоплівалася, яна давала мне аснову. Такі Бог, увогуле, ты мог у сабе штосьці ў царкве папрасіць, да чагосьці імкнуцца. І вось гэта я калі заўважыў, што тое, што я прашу ў царкве, яно здзяйсняецца, я, канешне, зразумеў, што інакш не можа быць. Духоўная сувязь, канешне, як усе нармальныя грэшнікі, і не аднойчы адыходзіў ад гэтых усяго, гэта, канешне, класіка. І толькі калі адыдзеш і разумееш, што ты чымсьці занімаешся не тым, што душа твая пустуе, што ў цябе ўсярэдзіне пустата, і ў цябе нічога не атрымліваецца на тваім шляху, канешне, ты вяртаешся ў лона царквы і разумееш, што толькі так можна існаваць. Гэта не ўсе могуць зразумець. І, канешне, вось тыя паездкі ў Жыровічы,
у Лаўрышева, праца з духоўнікамі з мінскай духоўнай семінарыі, калі зараз я бачу, як наша духавенства беларускае расце. І ва ўсіх я хочу зараз падзякаваць, вось раз мы датыкнуліся гэтай тэматыкі, я хочу падзякаваць наше духавенства беларускае, якое за ансамбль «Дразды», за мяне асабіста, за ўсіх нашых музыкантаў моляцца па ўсёй краіне. І у манастырах, і манашствуючыя, якія моляцца, нашы сябры. У нас шмат за гэты час з'явілася сяброў, нашых святароў беларускіх, якія сочаць за намі. Таму што сёння, калі мы ствараем такую песню, якая радуе душу беларуса, душу нашага грамадзяніна, і, канешне, яна напоўнена вялікім сэнсам. А гэта духоўная праца. І нашы святары, духоўнікі бачаць, якую працу мы таксама ў духоўным накірунку робім. І ўсе цягнуцца да нас, і з'яўляецца шмат кантактаў такіх. І, канешне, усе пытаюцца, што мы можам зрабіць, а што можа зрабіць святар, монах, монахіня. Молиться за ансамбль, молиться за поспех, молиться за здароўе, молиться за тое, каб тыя ці іншыя праблемы, якія ў нас ёсць у ансамблі, яны прайшлі. І, канешне, вось гэта вялікая павага і удзячнасць ад мяне асабіста, ад нашага ансамбля за тую малітву, якую сёння ўсе святары нясуць. І, канешне, хочацца аддзячыць і словам, і справай. І каб наша музыка, тое, што мы робім, і напоўнілася яшчэ большай духоўнасцю. І вось гэта супрацоўніцтва з хорам, які пад кіраўніцтвам Георгія Рунца, гэта сын майго сябра, які працуе д'яканам у саборы Петра і Паўла, мой аднакурснік, з якім я вучыўся ў маладзечацкім вучылішчы, айцец Павел Рунец. Такая справа, это жыццё. Ён быў вакалістам, спеваком, і потым нашы шляхі разышліся, ён стаў святаром, я стаў музыкай. Вось такім. Мы сталі прафесіяналамі ў сваіх справах. І вось зараз яго сын, 21-гадовы Георгій Рунец, гэта як бы яго зараз такі праект, дзе я, скажем так, запрашаны артыст з нашымі песнямі. Ён збірае вось такі духоўны хор цудоўных прафесіяналаў хлапцоў, і мы запісалі зараз ужо «Трымайся за неба», і ў апрацоўцы ўжо ёсць не разовая історыя, гэта вось якраз такі сапраўдны праект з праграмай. Ужо ёсць «Хата бацькоў», зараз ствараецца яшчэ «На тата-тата», цудоўная песня «Трымайся за неба», і я будзе, думаю, твораў 9-10 такі праект, з якім мы можам выступаць. І гэта будзе зроблена, можа, мы выступім упершыню ў Жыровічах, а можа яшчэ дзе, куды нас запросяць. Таму мы працуем зараз плённа над гэтым праектам, і я маю надзею, што ён атрымаецца таксама паспяховы. Ведаеш, мы гастраліруем па дамам культуры. Я табе раскажу такую гісторыю, што шмат музыкантаў у нашым асяроддзі, якія, іграюць, потом мы ў тур па Амерыцы. Ёк, Макарок, які тур па Амерыцы у цябе? Мы ж з табой ігралі, і мы ў тур па Расіі. І песен ніхто вот так вот, не ведае. А аказваецца, гэта пратэстанцы, такая суполка, скажем, таксама людзей, якія гастраліруюць у сябе па царквах. Так? І вось у іх гэта называецца тур. Таму вось мне хочацца зрабіць штосьці сапраўднае, наша праваслаўнае, традыцыйнае, вось такое, каб мы збіралі сваіх людзей, каб людзі слухалі нашыя песні у такім цудоўным, скажем так, выкананні. Таму ёсць такая ідэя, ёсць на гэта людзі, і калі дасць Бог, гэта ўсё спраўдзіцца, і мы створым такі праект. Мы будзем чакаць. Да. Я маю надзею, што і слухачоў таксама будзе і на гэты праект шмат. Пачнуць душой, пачнуць паслухаць цудоўны вакал. Ты ж таксама спяваеш? Ты ж у хоры спявала? У Лены, да? Да. Вось, таму ты ведаеш, пра што я зараз кажу. Гэта асабліва цікавіць, скажем так, прафесіяналаў, якія глядзяць на хары, як на сваё штосьці такое, ой-ой-ой, што гэта яны там робяць? Ну-ка, давай, Валера, доставай калькулятор. Ой, да. На самой справе зараз шмат у вас новых праектаў. Так. На канцэртах вы заўсёды расказваеце гісторыі пра свайго дзеда, і на іх вельмі моцна рэагуе зал. І зараз пішацца паўнацэнны стендап, Ты про ўсё ведаеш, з якім вы таксама будзеце гастраляваць.
На якой стадыі зараз знаходзіцца гэты праект? Ну, скажем так, забегаючы ўперад, вялікая колькасць жартаў напісана. Увогуле, калі казаць пра гумар, гэта асабіста і вельмі складаная ніша ў эстрадзе, так? Таму што гумар гэта такая рэч, асабліва ў цяперашні час, няпросты, калі кожнае слово, кожны лайк можа выклікаць нейкую буру абурэнняў і гэтак далей. Конечно, мы адбіраем, скажем так, дасканала тое, каб нікога не абразіць, каб гэта было ў межах нормы, і каб усё ж такі гэта выклікала смех, таму што можна жартаваць, і хочацца жартаваць не ў цішыню, каб усё ж такі гэта адгукалася. Таму зараз, канешне, мы штосьці прабуем, і штосьці прямо на канцэртах нараджаецца, я гэта записываю сабе ў блакнот. Я яшчэ заўважу такую рэч, што просто гумарыць і просто стаяць як стендапер цэлую гадзіну, гэта вельмі складана. Калі ты заўважыла, калі паглядзець, так скажем так, стендапы артыстаў, калі ты хадзіла, не хадзіла, звычайны артыст гэта выступае ў такім жанры хвілін 15, і потым мяняецца другі артыст. Сольны канцэрт это можа быць 35-45 хвілін, і потым там мяняецца артыст. Таму зараз вось праграма амаль напісана ўжо, з гэтым ужо можна працаваць. Але я не ведаю, у якой камбінацыі ён будзе. Гэта будзе яшчэ адзін артыст юмору, стендапа, які будзе разыграваць мяне, альбо гэта будзе ў перамешку з нейкімі творамі, якія я не выконваю звычайна ў канцэрце, альбо гэта будзе, я буду жартаваць, а Серожа Храмцоў граць на бас-гітары, фонам, да? А чаму бас-гітара? Ось я калі так трохі падумала, Так. чаму не было лайка? Беларускі гумар, Да. жарты пра вясковых людзей. То есть не бас-гітара. Не бас-гітара. Не бас-гітара. Нейкі жарт ту-ту-ту-ту-ту. Не, Всё. не. Не? Тут жарт у тым, што якраз такі тут не бас-гітара. Не. Да. Не? Гэта жарт, гэта просто, як прикол. Глядзі, стаіць, хлопец расказвае шуткі, а збоку стаіць, такі, он такі мощны чалавек і грае на бас-гітаре. Такога яшчэ нідзе не было. Или валторна. То есть мы сейчас думаем. Валторна или бас-гітара. Тут вот давай у каментарях нам хай напишут, что лепш будзе у стендапе, валторна или бас-гітара. Скрипка. Скрипка гэта класіка, да. Таму, што тычыцца гумара, на сённяшні дзень гэта так. Калі так увогуле паглядзець, стендап гэта ўсё ж такі пашырэнне аўдыторыі. Так. І увогуле Дразды апошнім часам узялі курс на вот это прыцягненне аўдыторыі. Гэта супрацоўніцтва з блогерамі. Баба Так. Нюра з вамі ездзіць Так, ужо больш так. чым за год, Да, і за да. гэты час атрымаўся вельмі добры дуэт. Так. Вы нават да Малахава з'ездзілі. Потым кліпы «Лазня» 23 лютага 8 сакавіка. У кадрах з'яўляюцца Юліана Міхневіч, Юры Максімчык, Марыя Федарэнка. Гэта яшчэ не ўвесь спіс. І як вынік, першае месца ў трэндах Ютуба, шмат станоўчых каментароў. Вы трапілі ў аўдыторыю. І вось я калі глядзела гэтыя кліпы, у мяне з'явілася такое адчуванне, што вось ёсць гэты карпанаўскі гумар, гэтыя прыколы. Але дзесьці я чула, што перад здымкамі вы не чытаеце сцэнарый і пра ўсё даведваецеся перад кадрам. Сапраўды так. Глядзі, гэта сапраўды так, што мы зараз пашыраем аўдыторыю, гэта заўсёды мы імкнуліся да гэтага. Але зараз вось з цягам часу мы абраслі такімі сябрамі, у якіх з'явілася свая аўдыторыя. Да, той сам Юрка Максімчык, які выключна робіць сваю справу. У яго вялікая аўдыторыя. Баба Нюра, таксама, якая вось, цікавая ў гэтым. І нас спела з намі песню, і гэта таксама пачало працаваць. Маша, дзе ты баба, вот это Маша, да, Юліана Міхневіч. І вось гэта яшчэ не ўсё. Вось зараз мы знялі кліп на «Мы з табой не ворагі», там яшчэ больш блогераў, яшчэ больш да нас, вот што здорава, до нас пацянуліся рэкламадацелі, якія, вось ты бачыла, мы там нашых сяброў рэкламіруем, спачатку гэта была сяброўская справа, крестьянское хозяйство Шруба, да, дзе мяса, каўбаскі, вот это вот, сябры нам даюць сваю прадукцыю, мы гэта просто паказваем, і цяпер мы зацікавілись сваімі кліпамі сапраўдных рэкламадацелей ўжо з грашымі вялікімі, якія хочуць удзельнічаць, хочуць штосьці паказаць сваё, зняць свой трактар, я не ведаю, сваю прадукцыю. І гэта, канешне, гэта класна, потому што гэта як вялікае беларускае кіно, трэба адзначыць, вялікую працу нашага рэжысёра Ганны Герт, якая гэта ўсё прыдумвае. І, канешне, што тычыцца там сцэнарыяў, я іх не чытаю, таму што
приходишь на пляцоўку, у тебе стоит такая задача, мэта, что ты тут повинен зрабіць. Все, сегодня ты муж Юлианы Михневич, погнали. И вось гэта импровизация, она дает ту самую живость, потому что калі гэта ўсё, другая справа гэта кино, где трэба выучыць шмат тэксту и гэтак далей, гэта зараз у нас таксама будзе. Але кліпы гэта тое жыццё, якое нараджаецца вось зараз гэта іскра ў моманце. І, канешне, яна дае свой такі, скажем, вынік у гэтых праглядах, і людзі цікавяцца, людзі бачаць, што гэта штосьці жывое, сапраўднае, беларускае. Па-першае, ты глядзі, мы гэта ўжо на працягу часу робім сапраўды па-беларуску. Опять-таки, вяртаючыся да кіраўніка дзяржавы, дзе Александр Григорьевич паставіў зараз мэту перад міністрам культуры, нашым сябрам, зрабіць сапраўднае беларускае кіно. Мы павінны гэта зрабіць, таму што павінна быць камеда, трагедыя, не ведаю, што хоч, абы гэта трымала гледача. І вось тое, што мы робім, скажем так, малымі сваімі сіламі, якраз такі гэта той самы вынік, вось таго, скажем так, умоўна кажучы, поспеху маленькага, лакальнага, таму што нават 50 000 праглядаў у адзін дзень, 100 000 праглядаў кліпа, гэта велізарнейшыя лічбы для беларускага артыста. Тым больш, калі ў цябе такія класныя каментарыі, калі гэта усе пачынаюць гэтым дзяліцца, як тым кліпам на 23 лютага. Да, гэта была бомба, гэта вось тое, што чакаюць і ўсе артысты, каб вось гэта была, как это называецца зараз, віруснасць, да? Ось, пагналі, глядзі, які прыкол. Таму, канешне, вось не заўсёды гэта можа так атрымацца, але, напрыклад, вось, для нас, скажем так, не боль, але перажыванне. Мы робім такое, штосьці смешнае, вялікае, станоўчае з блогерамі, 1 000 000 праглядаў. Потым мы робім штосьці глыбокае, мова павінна жыць, да? Глыбокае, сапраўднае, такое, балючае, прыгожае, кіношнае, і там няма тых цифраў, да? Няма тых лічбаў. Але ўсё роўна гэта там на сённяшні дзень 50 000 ці 40 000 праглядаў, гэта класна. Гэта ўсё роўна немала. Гэта не 2-3, але яны не набіраюцца не так хутка. Гэта ўжо такая гістарычная, там, скажем так, праца. Таму такія разважанні на гэту тэматыку. На кліпах мы не останавливаемся, идем далей. Конечно. Гэта кіно. Дзесьці ў сакавіку з'явіліся кадры са здымкаў фільма «Дранікі». Потым з'явілася інфармацыя, што здымаецца таксама і «Поўны метр», «Хата бацькоў». Я так пошукала крышечку інфармацыю, знайшла кіношную талерку. У галоўных ролях Паліна Максімова, Роман Курцын, вядомыя расійскія акцёры. І вось у мяне пытанне, як звязана вядомая нам усім песня гурта «Дразды». Гэты фільм, мабыць, раскажаце нам нейкія падрабязнасці, пра што кіно, калі чакаць? Давай раскажу спачатку пра «Дранікі». Гэта здымаецца мой сябра Макс Максімаў, які зараз вялікі кіношны прадзюсар. Да гэтага ён працаваў і з артыстамі, і не адзін кліп нам таксама здымаў. Ён увесь час падцягваў мяне: «Віталь, у цябе класныя песні, іх трэба ў саундтрэке, у фільмы». І вось мы так не бачыліся гады 4-5, і за гэты час ён стаў сапраўдным вялікім, скажем так, расійска-беларускім прадзюсарам і рэжысёрам класных фільмаў. Ён сняў там такія камедыі з вялікімі артыстамі. Шмат, я пра саундтрэк. На деревню к дедушке. Да, на деревню к дедушке. Это Максим снял у мінулым годзе с классным актером Стояновым. Да, просто комедия бомбичная. Там, где Юлиана Михневич будет. Потом у нас появился трек, появился трек у сериале «Повышая градус». ТНТ. На ТНТ мы вышли, и он меня туды затягнул. Вот зараз будет саундтрек к фільму «Дранікі», таксама мы запісалі, які зараз пойдзе ў всякія фестывалі. І вось год таму назад, роўна год, мы сабраліся вось так, я, яго паплечнік, Ганна Герд у кафешцы, абмеркаваць, што трэба зняць кіно на хату бацькоў. Песня бамбічная, вся краіна спявае, нам трэба нацыянальны фільм. І опять-таки мы зноў-такі вось гэта папярэдзілі крышачку тое даручэнне прэзідэнта, што пра кіно, да? І вось з гэтым зараз мы
з'ёмкі пачалі ў маі, і я папалі на пляцоўку і адразу на фінальную сцэну. І мае сцэны яшчэ зараз вось у ліпені будуць здымацца, а кіно ідзе ўжо ўсё лета здымаецца. І таму я не веру ў гэта, я скажу, Макс, я не веру, я думаю, гэта толькі размовы будуць. Знайшліся грошы, вялікія грошы, немалыя, на поўны метр, сапраўдны, скажем так, я не ведаю ўсю кухню кіношню, але кіно ўжо куплена ў пракат у наступны год. І зараз засталося толькі якасна гэта ўсё зрабіць, усю працу. Тым больш з такімі акторамі там вядомымі. І я, конечно, я крышку переживаю, тому што мне прыслалі сцэнарый, там дзе шмат тэксту, гэта трэба вывучыць. Я, конечно, за сябе не ручаюся, я не веру. Але мне сказалі, што там будзе настаўнік па акторскай майстэрству. І людзі, якія дапамогуць, але мне все-таки самае складанае для мяне гэта трымаць тэкст, асабліва калі ў цябе на, скажем так, на 3-4 акторы гэта вось сцэна разыграна, і это з усіх бакоў здымаецца. В общем, паглядзім, дай Бог, чтобы у нас все атрымалася, і гэта кіно ўвайшло ў нейкую нішу, таму што гэта сямейны будзе фільм такі, там будзе і гумар, будзе перажыванне, і гэта здымаецца ў Беларусі, у вёсцы Белыя Лугі, цудоўная такая вёска, дзе мы здымалі беларускую мову, кліп. І вось, гэта кіно, гэта цэлае жыццё. Гэтыя вагончыкі, ведаеш, гэта усе кіношнікі, якія прачынаюцца з раніцы, як оркі, знаеш, выходзяць за сваіх, там, што пятая смена, і так далей, там і начныя смены. Гэта цэлы цэх, гэта нават не кліп, таму што калі на кліп мы групіруемся і знімаем яго за адныя суткі, нават які б ён вялікі не быў, адныя суткі можна патрываць там з пераносамі, і то ў нашым зараз выпадку гэта велізарнейшая праца, зараз так ніхто не робіць у Беларусі. То кіно гэта, конечно, зусім іншая кухня. Вось, я маю надзею, што яно атрымаецца і знойдзе свайго гледача. Не толькі ў Беларусі. Тут жа яшчэ фішка, я не ведаю, што будзе ўсё ж такі ў канцы. Упершыню ёсць песня пераведзеная «Хата бацькоў» на рускую мову. Не скажу, што яна, скажем так, мне падабаецца больш, чым, таму што мы, можа, прывыклі да гэтага. Але кіно рускае, на рускай мове. Штосьці будзе там колер нейкі беларускі, там я, можа, унясу сваёй гаворкай. А можа, мы зараз яшчэ, скажем так, прымем рашэнне, што ў фінале ўсё ж такі будзе гучаць наша песня на беларускай мове, таму што ўсё ж такі, мне здаецца, гэта мяняць, гэта ўжо класіка. Так. Калі мы звернемся да творчасці Драздоў, якая была яшчэ гадоў 8-10 таму, то заўважым, што гэта заўсёды быў хайп, яркія кліпы, цікавыя назвы. Я пакажу сваёй Зае Балі. Да. І асноўнай аўдыторыяй была моладзь. Зараз змянілася творчасць, змяніўся стыль, моладзь засталася, але ўжо 45+. Вось у вас не было такога жадання вярнуцца да таго, з чаго пачыналі, да гэтага стылю? Мабыць, зрабіць нейкі рэмейк. Мне здаецца, зараз толькі лянівы не перапеў свой стары хіт з маладымі артыстамі, блогерамі. Што тычыцца вярнуцца назад, конечно, ты ведаеш, я як чалавек, які зараз спявае ўжо, скажем так, больш духоўную музыку, і, скажем так, гэта нават крышку мне за гэтай сорамна. Я скажу так, што мне за некаторыя рэчы, якія мы рабілі на тым хайпе, да, я казаў у сярэдзіне дзесьці нашага інтэрв'ю пра тое адыходжанне ад духоўнасці. Вось якраз такі гэта той самы выпадак, я пакажу свае Зае Балі, не танцую, тыя рэчы, якія мы рабілі ва ўгоду, скажем так, не той аўдыторыі, ва ўгоду, так скажем так, неправільнасці. Потому што ў нейкі час існавала, зараз такога менш, а вось тыя гады, там 16, 13, 12, там не ведаю, вось да гадоў 18-19 якраз таки існавала слово хайп, дзе блогеры не глядзелі на мараль і этыку, і мы артысты таксама, і нават вялікія артысты Філіп Кіркораў там, да, і з Баскавым паддаліся гэтаму ўсяму. Гэта не норма, гэта не ок, так быць не павінна. На жаль, разумееш гэта толькі з гадамі, і ўжо, канешне, за памылкі трэба адказваць і каяцца. Таму вось гэты
выпадак, што вярнуцца менавіта да чагосьці такога, точна не. Штосьці рабіць у межах нормы, вось тое, што мы зараз якраз такі і з блогерамі робім, каб гэта было і смешна, і цудоўна, і выклікала добрыя пачуцці. Таму што тое, што мы рабілі, гэта, канешне, на нейкім на грані, над пропасцю, да? І часценька і правалівались туды. Да, зараз гэта таксама гэта ўсё працуе, але калі казаць з тым, да чаго мы зараз прыйшлі, з гэтымі творамі і з такімі, скажем так, песнямі так не прыйдзеш. Так, з такімі песнямі ты не будзеш спяваць у храмах, у манастырах, ну, для дарослых людзей. Таму перапяваць, я нават іх сабе па праўдзе скажу, на Ютубе некаторыя рэчы закрыў. Ну, альбо выдаліў. І на канцэртах, канешне, мы гэта ўжо зараз не спяваем. Хаця яно мае права на існаванне, і многа хто часценька просіць, а мы хацелі б пачуць, вот да мяне падыходзяць розныя людзі, не танцую, альбо вот пра лета вашу песню. Але ўжо, ну, у мяне гэта, канешне, выклікае такое, типа, панічную атаку. Што, опять? Не, хопіць, я больше не буду. Таму вось, можа штосьці там з кеды, полукеды, тое, што такое значна добрае, вясёлае, гэта можа з цягам часу мы з кім-небудзь і спяём. Чаму нет? Я думаю, што артысты зараз з'яўляюцца, і што тычыцца вось, ты добра зачапіла такую тэму з маладымі артыстамі. Вось зараз у нас выйшаў трэк, які называецца «Любоў беларуская». Такая наш хлапец з круглага, звычайны, скажем так, невялічкага горада, звярнуўся да мяне: давай, Віталь, спяём з табой фіт. Сам зрабіў песню, накідаў слоў, я перавёў на беларускую мову, і атрымалася цудоўная песня, якая зараз грыміць ва ўсіх ютубах. «Любоў беларуская». Вось той самы выпадак, калі моладзь да цябе цягнецца, і, скажем так, зрабіць штосьці такое з дзедушкай. Таму вось гэта так працуе. І што цікава, ў гэтай песні «Любоў беларуская», там якраз такі вось гэта і ёсць размова. І зачэплена класная тэматыка, што мы ўсе у свой час збягалі з двароў, збягалі з хаты і кудысьці ляцелі на дыскатэку ці яшчэ ў горад які-небудзь, а нашы бацькі чакалі ўсю ноч і хваляваліся. І вось якраз такі там Антон спявае як будто сын, а я як бацька: дзе там ты, мы ж цябе чакаем. І не чакайце нагоды, просто прыязджайце ў вёску часцей да бацькоў. Вось такая класная, такая папсовая песня з сэнсам. Супер. Да. Зараз «Дразды» — гэта 6 музыкантаў. Так. І ў такім складзе вы працуеце ўжо шмат гадоў. Але ўсім зразумела, людзі дарослыя, з розным характарам, меркаваннем, думкамі. Якія зараз адносіны ў калектыве? Ці часта вы спрачаецеся? Канешне, гэта адносіны жывыя, самыя сапраўдныя, жывыя. Ну, гэта непроста. Гэта непроста столькі часу лётаць. Вось 20 год, гэта адрэзак велізарнейшы. А вось апошнія 3-4 гады, калі мы, ну, фактычна ў адным аўтобусе жывём, ездзячы па вёсках, таму што, ну, і грымёркі, і канцэрты, па 2 канцэрты. Як кажа мой сябра, отец Павел, дзякон, отец Павел Рунец, вот мы друг друга покусываем. Покус. Вось так і мы покусываем. Калі, ну, хочется і падтрудзіць, а ўжо гэта ўжо, ну, настолькі мы адзін аднаго ўсе ведаем. Таму ёсць такая, у нас ёсць полиция нравов в нашем ансамбле, наш звукорежиссер Борис Ланьков, который может сказать в один момент: хватит ги-ги-га-га, давайте что-нибудь серьезное. Ну и, конечно, ну, как правило, мы, калі едем уже назад с концерта, мы просто все маўчым у аўтобусе. Потому что, па-першае, ехали туды, мы размаўлялі, потом концерт адыграць 1,5-2 гадзіны концерт, и уже назад уже у нас не стае эмоцый, силы, ну, штосьці абмяркоўваць. Максимум у рабочий чат Влада наша нам напишет, что типа завтра сустракаемся ў 16:30, выезд. Все. А ці часто бывае, што хтосьці спазняецца, вот, напрыклад, на канцэрты? Ну, на канцэрты не. На канцэрты, а вось мы на выезд, конечно, ўсё гэта дысцыпліна можа храмаць. 10-15 хвілін. Мы нават придумали, знаешь, если выезжаем в 16:00, я пишу, типа, выезд в 15:30. Ну, типа, ну нет, все равно все в 16:00. Ну, гэта такое. Я думаю, что гэта
Тут треба правила увести. Тут я думаю, що з тягом часу ми зробимо, що це буде все залежати від зарплати. Ну, зарплата буде залежати від того, наскільки ти прийшов у час, і тоді буде, може, дисципліна равній. А так, ну, музикант. Ну, конечно, такие, да. Блиц? Бліц. Блиц? Ой, бліц! Ой, блиц. Да, надо подписать так Да. тоже. Ой, бліц! Так, коротенькі питання, Давай. хуткі адкази. Як записуєте людей у телефонній книзі? З приколом або серйозно? Звичайно. Ну, Звичайно. Альбіна інтерв'ю. С ошибками, да, частей с помылками. Ну, это, конечно, классика. И потом, видишь, у меня проблема, что я записал когось, а потом шукаю и найти не могу, потому что я записал через А, через И. Ну и типа нема такого человека. Я говорю, я же записывал. Ну, Так. Яку музику слухаєте, коли їдете куди-небудь? ну, новое, что мне прислал звукорежиссер з записаного своего. Так музыку не слухаю. Еду, коли мы у дорозі, я слухаю Євангеліє дня. З мене хлопці сміються. Ну, кожен день виходить Євангеліє. Я просто слухаю, ну, те отрывочки з щоденного, ну, Євангелія, історії євангельські, все. Це не звучить. З тлумаченням. І вони можуть тягнутися, там на Ютубі є така чудовна реч, Євангелія сьогоднішнього дня з тлумаченням, і воно тягнеться на 2 години. Тому там можна послухати, ого-го. Так, хотіли б провести старость у вёсцы? Я думаю, що це чудовна реч. Видиш, зараз я сачу за футболістом Девід Бекхем, який, у його була бешена кар'єра футбольна, і у його зараз кури, вёска, Парсюк, і ось він там градки. Вот, ну, то есть я сачу за це, це кайф. Ну, коли ти неспешно проводиш свій час там, де ти народився, коли у тебе вже все є, може навіть помощники які-нибудь є, там от супер, звісно. Ну, у мене батько так само так каже, коли Ну. на пенсію, тільки у вёску. Да. Так, є вольний час або вихідні. Що зробите у першу чергу? Ой, ти зараз видиш, ось ми зараз їхав я на концерт на чергове, і він так щодня, і вже зараз середина літа, я думаю, блін, я ще у вёсці не був. І от, ну, це от почуття ну, чогось упускаємого. Ну, я б поїхав зараз до мами у першу чергу, покатався на мотоциклу, поїв блінов, маминих драників, ну, курицю поганяв. Ну, яйця пошукав тепле в гнізді. Так, топ-3 самых любимых песни Дроздов для вас. Ой, не ведаю. Ти ведаєш про любиму пісню, це так само така особиста реч. Ми думали, що... Ой, это тяжко, это вельми тяжко. Ну, нема таких... Вот да, давай так скажу. Топ-3 песни, самые мои топ-3 песни, где я добро, досконало помню словы. Потому что это так само проблема. Гэта праблема, асабліва з новымі песнямі, які мы зараз працуем. Ну, можа, гэта час, гэта змяненне ўзросту, але словы, альбо нават, я скажу так, у словах наконец-таки з'явіўся сэнс, і іх слоў стала шмат, што іх стала цяжэй запамінаць, понимаешь? Таму зараз з гэтым мяне, конечно, мяне падтруньваюць музыканты. У мяне зараз у новых песнях стаіць заўсёды побач. Але я заўважу, што я такі не адзін, вялікія артысты нават, ну, ставяць сабе тэлевізары, былых песен, старых, ну, і все спяваюць па тэкстам. Таму зараз, конечно, топ-3 песні, гэта тыя, там, дзе точна я не памылюся. Хаця гэта ўсё залежыць таксама ад становішча, у якім ты стане. Стаміўшыся, свежы ты, ну, гэта ўсё так. А якая, на вашу думку, самая недооцененная песня гурта? Я думаю, што ёсць у нас такая песня, у нас таких песен шмат, песен з былых, якія не раскрыліся, ну, на рускай мове там «влюбляюсь», «чувствую, влюбляюсь». Яны такія, ну, скажем так, не скажу глыбокія, але яны стыльныя, то есть яны такія атмасферныя, але яны не атрымалі сваёй папулярнасці. «Влюбляюсь», потом, что у нас из гэтага яшчэ такі з таких медленных. Скажи зачем, да. То есть такие песни, якія вот просто не раскрылись, яны медленные, яны, ну, вельми прыгожыя, такія лірычныя. Да. Ну, вось из больш глыбокіх, вялікіх песен, можа, сваёй яшчэ недаатрымала песня «Вярба», таксама, такая глыбокая. Но і ўвогуле шмат песен. Я не ведаю, як гэта працуе. Гэта працуе, ну, час, песня, людзі, момант, і так вось, ну,
ну, штосьці больш, штосьці менш набірае праглядаў і пазнаваемасці. Але, напрыклад, песня «Вясковы лавяс любоўнік», ніхто не ведаў, што яна ўжо папулярная. А яна, калі мы паехалі ў гэты тур, яе пачалі ўсе спяваць. Ніхто на яе не ставіў, просто песня і песня. А мы прыехалі, а людзі спяваюць яе ўжо ад пачатку да канца. Вось такі вот тут. Хіт не хіт, а людзі спяваюць, людзям падабаюць, танцуюць. А мне вельмі падабаецца песня «За паўгадзіны да весны». Да? Вы не спяваеце яе на канцэртах, але гэта была адна з першых песень, якую я дабавіла ў плейліст. Во. Слухала, вось. Гэта прошлае лета было, калі я паступала ва ўніверсітэт. І вось такі добры настрой, звычайна, пасля гэтай песні. І я не разумею, чаму. Вось, глядзі, тут такая сама. Для мяне, скажем так, гэта скажем так, таксама нейкі сакрэт. Я не ведаю, як так атрымалася, што ў гэтай песні такі вялікі патэнцыял. Мы знялі на яе кліп, ехаўшы там на поле, і нічога не адбылося. Нічога, ні праглядаў, нікуды яна не пайшла. І гэта такое маё невялічкае расчараванне ў гэтым накірунку. Хаця яна мне нагадвае песню «За паўгадзіны да вясны» ёсць у песняроў, штосьці падобная тэматыка. Ну вось так это працуе. Калі ў вас папрасілі першы аўтограф? Ой, я не памятаю. Гэта было вось у тыя часы, калі мы там кеды-полукеды пачалі кудысьці ездзіць на якія фестывалі, і прыбягалі нейкія дзеці, просто мы сыходзілі са сцэны, і можна аўтограф? І зразумела, што яны не ведаюць, у каго яны бяруць аўтограф. Я так, Філіп Кіркоров, да? Да. А вось зараз у нейкія месцы, ну, напрыклад, у торговыя цэнтры, у магазіны, вам лёгка хадзіць? Вось пазнаюць? Пазнаюць вельмі, канешне, гэта ёсць невялічкая такая праблема, моя кажа жонка, не прайсці 2-3 метры, каб цябе, ну, не затрымалі, ну, альбо не глядзелі на цябе. Таму гэта, ну, быў пік увогуле, што я не мог прайсці дзесьці, увогуле, хоць дзе, я і мог і акуляры адзець, і кепку, і ўсё на мяне пазнавалі, і, ну, просили сфотографироваться, альбо аўтограф. Таму гэта как бы, ну, гэта жыццё артыста. Ну, не скажу, што з цягам часу гэта становіцца лёгка, прыемна, але бываюць розныя людзі. А як часта вы пачынаеце новае жыццё з панядзелка? Не пачынаю ўвогуле ніяк, ніколі. Таму што я ведаю, што гэта, ну, гэта так не працуе. Вось, ну, таму вось наступнага панядзелка мы не ўжываем салодкае. Мы сённяшняга. Так, што самае незвычайнае дарылі на канцэртах гледачы? Тюк сена, гуся. Во, слухай. Нам дарылі, да, самае незвычайнае, это Іван Іванович Галаваты, былы кіраўнік Белкалія, падараваў нам на дажынках рулон саломы, ну ці сена, не ведаю, на дажынках, типа, вось, вы іх прасілі аўтобус, атрымайце салому. Ну, гэта я жартую, конечно, у нас з Іван Івановичем пра аўтобус такі жарт. Прыносілі гуся, прыносілі прям перавязанага, і на канцэрт гуся, і это было класна, пакуль мне, ну, белыя мае красоўкі, ну... Ну, шмат, варэнне, мёд, рыбу, што такі людзі не нясуць, гэта, ну, такое поле цудаў, ведаеш, такое, типа, а вось табе яшчэ мой плашч, ну, типа, ну... Всё, што ёсць. Да, всё, што ёсць. Лепшае рашэнне ў вашым жыцці? Жаніцца. Да, жаніцца і... скажу так, не маё рашэнне, згода з жонкай, типа. Знаеш, есть такая, я з жонкай пазнаёміўся ў 22 гады, а пажаніліся мы праз 10 год. Ну і мы жылі 10 год. Гэта вось на вучобу усім гледачам. І вось аднойчы жонка мяне, ну, мы ўжо жылі, ўжо кватэру пабудаваў, і жонка мяне пытае: слухай, Віталій, мы калі мы з тобой пажэнімся, я паглядзеў, слухай, а каму мы надо? Это такое погрубее выражение, это такой анекдот. Слушай, а кому мы нафиг нужны? То есть, поэтому, да, это, конечно, это жонка мне сказала, ну, мы поженимся, это сапраўды было так. Я говорю, я же не против, давай, конечно, калі. Ну, так вот, и мы сели, и выбрали дату, и поженились. Потом з'явіліся дети, и это самый лепший карьерный рост в моем житті. А была вялікая свадьба, вялікае веселье? Не, веселье было малое, потому что до гэтай пары я адвёў, ну, кучу вяселля, мне гэта абрыдла.
быдла ўсё. І з аднаго боку я дзесьці сэканоміў, як кажа жонка, мне да гэтай пары узгадвае. Я сваё вяселле правёў сам. У нас было 12 чалавек, з яе боку бацькі родныя, з майго боку, і ўсё. Сябры самыя блізкія. 12 чалавек, я вядучы. Всё. Ну, Цікава. трэба, я абяцаю, мы яшчэ перайграем. О! Так, калі б не музыка, то што? Можа, не знаю, мяне, як я быў малы, я сабе расказваю, як мы служылі у алтары у бацюшкі, у мяне быў мой аднакласнік. Вось, я марыў стаць музыкантам, ён марыў стаць святаром. Ён стаў святаром, я стаў музыкантам, але вось гэта вось план Б, было, можа, і мне спрабаваць, мне ж так падабаецца. Быць, ну, то есть, гэта такое штосьці незвычайнае, але вось тады, у той момант, мне здавалася, калі не музыкай, то свята... Я ж дрэнна вучыўся, матэматыка плохо, можа, вот, ну, з кадзілам паработаем. Ну, і ў мяне зараз, конечно, ёсць такі, у мяне шмат сяброў у мінскай духоўнай семінарыі, якія вось куюць наша кузніца духавенства беларускага. Конечно, і мне гэта цікава, закончыць якія-нибудь духоўныя курсы. Альбо нават мяне запрашаюць, можна паступіць заочна на гэты курс духоўны, скажем так. Гэта таксама цікава. Гэта яшчэ ёсць, скажем так, яно цягнецца за мной. Так. Мы падышлі да апошняга пытання. Сёння ўжо шмат разоў узгадвалі хату бацькоў, і абысці гэтую тэму я проста не магу. Я шмат відэа перагледала з вамі, калі рыхтавалася да гэтага інтэрв'ю, і у тым ліку вось у такім фармаце. І пасля стварэння хаты бацькоў у вас заўсёды пыталіся, як гэта песня была напісана, ці не надакучыла яшчэ спяваць, і гэтак далей. Але мяне вельмі кранула адно ваша інтэрв'ю, якое выйшла гадоў 10 таму. На той момант ужо быў напісаны альбом «Шчасце», вас запрашалі на фестывалі рознага ўзроўню, але галоўнага хіта так і не было. І вось там, у гэтым відэа, вы з такой верай кажаце, што калісьці створым, і гэтая песня трапіць у сэрца нашых прыхільнікаў. Я ў 2025 годзе, пасля прагляду гэтага інтэрв'ю, не магу перастаць захапляцца, бо я ведаю, што сапраўды з'явілася такая песня, сапраўды трапіла. І спяваюць паўсюль, у дзіцячых садах, у школах, на мерапрыемствах, у аўтобусе пасля канцэртаў вядомых артыстаў. Таксама у царкве расклалі на парты. І стварэнне твора такога ўзроўня – гэта сапраўды цуд. І нездарма вы кажаце, што песню прасілі ў Бога. Ваша мара здзейснілася. Прайшло 3 гады. За гэты час шмат чаго было зроблена, шмат песень напісана. Аб чым вы зараз марыце? Ты так подводила і вот зловила мяне на звычайныя рэчы. Ты зловила мяне на звычайныя рэчы. Да, сапраўды. Вось калі глядзець, азірнуцца крышку назад, вось гэта ўпэўненасць, якая на сённяшні дзень я мог бы нават здацца. Но гэта ўпэўненасць, што гэта песня з'явіцца, што яна будзе, што я хачу яе. Вось гэта жаданне, велізарнейшае жаданне, якое я паўтараў з інтэрв'ю ў інтэрв'ю, што мы, канешне, працуем, мы, канешне, малацы, у нас ёсць канцэрты, ёсць альбомы, ёсць песні, кліпы, але ў нас няма галоўнага. Я вось з гэтай марай пражыў столькі год, і яна здзейснілася, як не стала майго бацькі. Таксама, можа, гэта такі, можа, ўплыў, гэта можа маленне, можа, ён там каля Бога і штосьці там дзесьці дамовіўся, ведаеш, і прыслаў вось гэта. Ну, гэта адбылося. Якая зараз на сённяшні дзень мара? Яна звычайная. Яна, пра што мы спяваем? Пра што спявае ансамбль «Дразды»? Пра штосьці самае звычайнае, простае, пра тое, што нас усіх яднае. І вось звычайная мара, каб у нас ва ўсіх, у беларусаў, у першую чаргу, канешне, як мы тут жывём, у нас усё было добра. Каб мы не пакінулі, і ніхто нас не заставіў пакінуць нашу хату бацькоў. Каб над нашай хатай бацькоў быў мір. Каб мы спявалі, вось так збіраліся. І вось калі я зараз чарговы, соты, мільённы раз спяваю хату бацькоў, калі людзі ўстаюць, калі людзей, я ведаю, што зараз у кожнага, хто ўстае, ёсць сапраўднае пачуццё патрыятызму.
якое не трэба зараз нічым падганяць альбо там прыперчваць, падсаліваць, падсаложваць. Яно з'явілася. Гэта, як зараз, опять-таки, звярнуся да кіраўніка дзяржавы, які сказаў, што нам патрэбна наша нацыянальная ідэя, яна дзесьці ёсць. Вось яна, можа, яна і ёсць, гэта нацыянальная ідэя. Мая мара і маё маленне пра тое, каб вось гэта нацыянальная ідэя, наша беларуская, яна захапіла ўсіх нас. Каб мы не былі адзін аднаму ворагі, каб суседзі з намі былі побач у ладзе і міры, каб кожны ішоў да сваёй мары, і яна здзейснілася, каб усе блізкія і родныя былі здаровыя, і мы былі шчаслівыя. Яна звычайная, гэта мара. Яна за ўсіх. І таму што збольшага, калі так паглядзець, мне 43 гады, і аснову, гэту базу, аб якой, можа, ты яшчэ марыш у свае 20, можа, хтосьці большы, я ўжо дасягнуў. То есть у мяне ўжо ёсць усё, што патрэбна звычайнаму чалавеку. Можна больш, можна марыць пра яшчэ адну кватэру, альбо дом, альбо машыну, але гэта не грэе так. Гэта вось не грэе, не дае той, не насычае душу. І гэта паразуменне, яно прыходзіць з кожным днём, калі мы жывём. І таму мара, каб ўсё ва ўсіх было добра, асабліва ў нас, у беларусаў. Я вось аб гэтым думаю часценька, каб у мяне ў самога была гармонія, каб мяне не гнала маё эга творчае, каб я таксама прабачаў, бо мы заганяемся, скажем так, мы кудысьці імкнёмся ўслед, а вось трэба спыніцца. Вось таму мая мара крышачку прыпыніцца, азірнуцца, каб вакол мяне ўсё было ў ладзе, ў міры, а калі будзе вакол мяне ў ладзе, ў міры, значыць, вакол маіх сяброў будзе ў ладзе, і гэты круг павінен пашырацца. І, значыць, ён можа выйсці за межы нават маёй краіны. Хай будзе так. І я хочу сказаць слова ўдзячнасці нябёсам за тую магчымасць, што за 20 год нашаму ансамблю нам давялось стварыць такі твор, які трапіў у сэрцы кожнаму беларусу. Песня, якая сёння нас усіх аб'ядноўвае. Такога твору не было, можа, 20, можа, 30, можа, усе 100 год нашай краіны. І гэта песня абудзіла тое патрыятычнае пачуццё, якое 100% ёсць у кожнага з нас. Мы просто, можа, не ведаем, мы жывём, саромеемся сваёй мовы, саромеемся сваёй культуры, гаворкі. А вось яно якая. Вось, калі выбівае слязу, і ты разумееш, што няма нічога лепшага, як твоя краіна, твой куток бацькоўскі, малая радзіма. І сёння кожны беларус адчувае, як яго сэрца б'ецца, таму што ведае, што хата бацькоў, як і радзіма, не прадаецца.